з любімых дэсертаў дзяцей і дарослых быў кокс, суніц або малін. Менавіта яго мы і будзем гатаваць. Дэсерт вельмі лёгкі, як для прыгатавання, так і для ўжывання. Для гэтага нам патрэбна 6 бялкоў, 150 грам цукру, 1 шклянка працёртых ягад і карыца. 4 бялкі асобна ўзбіваем у пену да белага колеру і густаты. Працираем суніцы праз сіта і змешваем з цукрам і ўзбіваем з бялкамі да белага колеру. Акуратна перакладаем у паўмісак, абсыпаем цукрам і карыцай і паставім печ на 15 хвілін пры тэмпературы 200 градусаў. Падаваць можна з вяршкамі.